Так, трансляция уже повинна была початись. Сподіваюся, що так яно і є. Зараз це побачимо. О, добре, я вже бачу, що іконка мається. Сподіваюся, що так яно і є. Супер, супер. Усё на месте, музыка грає, гульня гуляє. І що ми маємо? Сьогодні ми повинні продовжити тримання нашого наступного досягнення, це майнер. Зараз ми на нашому шляху до Ставангера, коли не помиляюся, у Норвегії. Це означає, що вже буде три городи. А докладнее сказать, 3 шахты будут отведены, и у нас останутся только у Швеции, бо Норвегию мы закроем на бегучий момент. Так, за стерну одразу пригаємо. Сьогодні плейлист трохи змінений. Сподіваюся, вам сподобається. System gotowy do pracy. Так, на аккаунте у нас 1 000 000, покуль доедем буде хіба що 1,5. Пригадаю яшчэ, што вчора мы об гэтым размаўлялі, што мажліва, што мы сёння акурат такі выканаем другое дасягненне, Swimming in Success. А гэта азначае, што магчыма, слухаць, сёння выканаем майнера, таму што есть жаданне пагуляць у танкі, але ўсё ж такі Euro-Truck Simulator яно мае вірвала сёння. Мне больш... Я буду бачыць, што мы ўсё ж такі можам выканаць майнера сёння, то мы яго і выканаем. Ось. Trzymaj się prawej strony, a następnie Zamiast jedź w prawo. Танкаў. А танкі... Я не ведаю, можа я нешта буду записываць, там, можа якийсь бой будзе добры, я выкладу, але колькі стрим у мяне не атрымаецца зрабіць, хутчэй за ўсё. Бо хаця ўжо будзе шумна, дзеці будуць перашкаджаць, то гэта азначае, што мы трошкі на заўтра кладзем з танкамі. Калі гэта ўвогуле кагосьці можа абыходзіць. О, мы едем по невядомай нам дарозе. Акурат такі і адкрыем. Ніякіх асаблівых навінаў няма, апроч таго, што Азаров абасраўся. Але гэта ўжо справа вядомая, я ад яго адпісваўся, калі ён абасраўся ўпершыню. Даволі даўно, і калі што, ён даваў інтэрв'ю Мелказёраву Мікіце. Ён мне там таксама не спадабаўся, і ўжо былі да яго пытанні. На мой погляд, чалавек вельмі любіць грошы. Trzymaj się prawej strony, a następnie Занадта, я б zjedź так w prawo. мовіў. Zjedź w prawo. І менавіта з-за гэтага ён не мае ніякага даверу. Ад мяне, канешне. Jedź prosto.
О, яшчэ одна невыкрытая дорога. Зробім її трошки жоўценькай. Калі я правильно разумею, то мы зараз яшчэ да сну прыедзем у Ставангер, адтуль ужо тэлепартанемся туды, адкуль будзе задача на выкананне наступнага кроку у майнеры. То бок гэта адбудзецца, калі не памыляюся, максімальна праз гадзіну рэальнага часу, а мажліва менш, мажліва паўгадзіны. Jedź prosto. Паскуда вылезла з суседняй дарогі. Трэба звольніць, каб ён праехаў міма. Ось так. Зараз он злева абгоніць, і можна будзе за ім ехаць ужо больш бяспечна. Слухайте, учора сядзеў, інвестигейціў я гэта, дазнаваўся пра стрымінгі, пра Twitch і так далей. Учора там я аб гэтым гаварыў, але дакладна на Twitch не пайду, застануся толькі на YouTube, бо там таксама ніякіх механізмаў для прасоўвання беларускамоўнага контенту няма. І гэта азначае, што няма сэнсу. Трэба будзе спрабаваць развівацца праз сацыяльныя нейкія медыа, праз калабарацыі і так далей. Тому я спадзяюся, што беларускамоўныя стрымеры і стрымершы, якія маюцца на Ютубе, не будуць супраць таго, што я буду заставляць некаторыя каментары без спасылкі, але з словамі таго, што любы жадаючы можа зайсці на стрым і пагутарыць за мною, зайсці на канал, падпісацца, каб падтрымаць генерацыю гэтага беларускамоўнага контенту. Вось. І яшчэ мне ў галаву прыйшла таксама ідэя таго, каб пашырыць спіс гульняў, сапраўды наблізіцца да якасці стрымера, які гуляе не ў асобныя нейкія гульні, як я зараз у Евротрак Сімулятор і World of Tanks, але у цэлым у розныя гульні, якія актуальныя сёння, і якія было б цікава проста мінакам, ведаеце, гэта людзям, якія так шукаюць некую гульню, і для іх ужо мажліва, вельмі такая моцна заўвага, што мажліва для іх не стане перашкодай мова. Ось, бо усе мои знаёмыя, усе мои сваякі кажуць, што насамрэч, калі казаць аб манетызацыі, аб нейкім заробку на стрымінгу, то мова гэта хутчэй перашкода. Але, як я ўжо казаў у першых стрымах, моя пазіцыя ўсё ж такі з місіяй такой быць, каб пашыраць беларускамоўную прастору, падтрымліваючы украінамоўную прастору інфармацыйную, канешне. Гаворка ідзе пра інфармацыйную прастору, найперш у Ютубе. Так, і зменшыць расейскамоўна. То бок, калі б карыстальнік Ютуба, беларус ці украінец, які шукае нейкі контент не расійскі, ён мог яго знайсці. Вось, дакладна аб гэтым мой канал, дакладна аб гэтым. Для гэтага я і ебу той матч, дзе ён там? Гэта той самы чал, хіба што. Тебе пусто было. Не, мне падалося, гэта неправільна.
Это камера висела. Это не мен. Але мне показалось, что в ушах была сигнализация. Карацей, то бок, калі б карыстальнік шукаў нечага такого, так, гэта я на... Чаму такая думка мяне пасяціла, гэта я на уласным досведзе такое спазнаў, што калі я нешта шукаў, што я шукаў? А, World of Tanks шукаў. Хацеў, каб быў нейкі беларускамоўны стрымер, калі, ну, якога цікава было паслухаць, да проста Trzymaj się паглядзець. prawej strony, a następnie Bo- zjedź w prawo. А зазначыла зноўку тое, што Zjedź w prawo. мне глядзець за добрым чалавекам значна цікавей, чым за гаўнюком, які Na мае rondzie добрую скілуху, przed trzecim zjazdem. ці нешта там можа паказаць, нейкую добрую прыгожую гульню, але пры гэтым вядзе сябе як нейкая боўдзіла ці афэлак, то не, я ад такіх адпісваюся адразу. І на жаль, танкавая супольнасць зараз набрынілася гэтымі зэтнікамі ебучымі, каб ім пуста было. Уроды. Што яшчэ тут казаць? А таму вельмі не хапае гэтага контенту добрага, нармалёвага, чалавечага. Вось. І ўсё ж такі я ў роздуме, ці патрэбна рабіць контент аб відэа, хаця такія думкі ёсць. Зараз вось, напрыклад, я гляджу чакайце, «Забойцы Кветкавай даліны», што так называецца фильм Скорсезе, у галоўнай ролі, дзе ой, божухна, выскочила з головы. Ну, карацей кажучы, пра індзейцаў. Але прайшло, я ўчора паглядзеў гадзіну фільму, і, шчыра кажучы, нават не сумняваючыся, паставіў яго на паузу, каб не даглядаць. То бок, спадзяюся, вы ўжо разумееце, што якасць гэтага фільму, на мой погляд, Na яна rondzie zjedź pierwszym zjazdem. неспадзявана нізкая аказалася, на мой погляд. Вось. Zjedź z ronda. І таму я магу на бягучы момант даць яму адмоўную рэцэнзію. Але тут трэба яшчэ адзначыць, што ўсё ж такі трэба дачакацца фіналу, бо толькі калі цалкам праглядзім гэты фільм да канца, толькі тады можна робіць нейкія вынікі і атрымаць досвед, якім хацеў падзяліцца рэжысёр, ну ці галоўны акцёр. Бо я, напрыклад, чуў, што галоўны акцёр вельмі многа спрабаваў імправізаваць на гэтых здымках, ну, не на здымках, прабачце, гэта на съёмках, так, на фільму. На здымках фільму, вось так правильно казаць, на здымках фільму. Тым самым, тым ён спрабаваў выцягнуць даволі смутнае выкладанне, каб яно не было такім самотным. Ось. І неяк паглыбіць ці пашырыць гэтую гісторыю, якую Скорсезе нам намагаўся распавесці. Але пакуль яна сапраўды выглядае, гэтая гісторыя, вельмі сціпла і не задавальняючы, я б так нават выказаўся. Карацей кажучы, трошки пазней распавяду, магчыма, ўжо на заўтрашнім стрыме, але сёння можна вам распавесці толькі пра Оппенгеймера. Так, я яго тоже паглядзеў цалкам і адразу скажу, што вельмі задаволены. Прабачце, хвіліначку, трэба спраўдзіць паведамленні, якія мне тут дасылаюць.
Так, пробачьте. Пробачьте, вертаемся. Это не важно, что там. Карацей, от Оппенгеймер, якого я поглядел, незвычайный фильм, незвычайный тому, что я не чакаў такого фільму ад Нолана. Мне падавалася, што Нолан мае трошки іншую такую, ведаеце, плыню распаведу, але я ведаю, што гэта першы ягоны фільм, які ён рабіў з сваімі сваякамі, то бок калі мінулыя фільмы, якія здымаў Нолан, яны неяк звязаныя былі з агульнасвятовымі прынцыпамі, агульнасвятовым падыходам да распаведу для агулам прадукцыйнасці на працягу здымак. Вось, а тут пакуль што я разумею, то бок яны, гэтыя Ноланы ўсе маюць нейкую свою такую суполку, усе там сваякі і так далей, там дзе жонка, дзе брат, дзе сват удзельнічалі ў здымках гэтага фільму, і яно такое атрымалася трошки камернае, не дакладна не папулярнае, то бок не з поп-культуры ніякай. Атрымалася няблага. Нолан здолеў зрабіць якаснае кіно. Гэта дакладна. Што мне вельмі падабалася, гэта тое, што ў канцы адбылося фільму, якое перагарнула цалкам, так, ну, не на 180%, ведаеце, да гары нагамі, але перагарнула нармалёва, так. Увесь сэнс гэтага фільму ўсё было зведзена да апошняга гэтага моманту і зрабіла з Оппенгеймера не проста нейкага там менеджера эфектыўнага ці выдатнага вучонага, але сапраўды чалавека з нармалёвай, з здаровай такой ідэі развіцця чалавецтва. Вось гэта мне вельмі спадабалася. То бок нават не ведаю, што дадаць. Зараз по гэтаму прынцыпу, чакайце, зараз паверну. Skręć w lewo. Вот тут трошки. Ось. Без спойлераў, без ніякіх, нічога там няма што нават распавядаць пра гэтыя спойлеры, але Нолан трапіў у маі цікавасці, якія я маю да жыцця. Вось, і ён сапраўды паказаў чалавека, але, на мой погляд, трошки зацягнута. Мноства эпізодаў з гэтага фільму можна папросту выкінуць. Вось, і паказаць гэта, прабачце, паказаць гэта значна хутчэй. То бок, там фільм ідзе 2,5 гадзіны, калі не памыляюся, ну, то бок больш за 2 гадзіны дакладна, можліва 3. Вось, і адзіная толькі заўвага, то, што мне не спадабалася да гэтага фільму, што гэта было вельмі доўга. Пачыналася вельмі неяк назграбна, ведаеце, такое было адчуванне, што рэжысёр проста накідваў усё ў адну кучу, каб заблытаць чалавека, ну, гледача, каб яго заблытаць, і потым на працягу ўсяго фільма разблытаваць. То бок, мне такое не вельмі падабаецца, шчыра вам кажу, бо гэта далёка ад жыцця, сапраўднага жыцця. Тое, што я бачу навокал, то таго, каго я бачу, калера, бля, паглядзіце, як гэта прыгожа. Чакай, трэба гэта зняць. Ну. Так, трошки узнімаемся ўверх. О. Абожнюю такія відавокі. Просто супер. Карацей, збіўся. Бляха-муха, збіўся і забыўся думку, якую я тут хацела. Вось, пра жыццё навокал і людзей навокал. Вельмі часта, амаль што заўсёды бачна чалавека наскрозь па ягоных паводзінах адразу, без усялякіх там сталення, без усялякага там жыццёвых перашкодаў, перамог ці паразак. Дарэчы, гэта не бывае, ніяк не ўплывае на развіццё гэтага чалавека, калі ён не ўцямлівае агулам, што дзеецца і што трэба рабіць, каб было лепш.
Ну, то бок ён жыве, вось як бацькі жылі, яго навучылі, ён там выйшаў з гэтага сямейнага гнезда, так, і жыве далей тое жыццё, якім яго навучылі вось маці з татам. Але не разумеючы таго, што то, што добра яму, можа шкодзіць іншым, і тым самым узбагачаючы сваю сям'ю за кошт іншых сем'яў, ён шкодзіць іншым сем'ям. Гэта відавочна, калі хто разумее. Вось, і тое самае магу сказаць і пра Аппенгеймера. Там таксама з самага пачатку гэтага чалавека, развіцця гэтага чалавека было бачна, чым усё гэта можа скончыцца, бо чалавек быў вельмі амбіцыйны. Вось, гэта таксама было адзначана Ноланам у пачатку гэтага фільму. Вось, але нейкую, ведаеце, такую інтрыгу замуціў, такую кашу заварыў, што хацелася пабачыць, чым гэта ўсё скончылася, але гэта нічым не скончылася апроч гэтай амбіцыйнасці. То бок, з чаго пачалі, на тым і скончылі. Вось, я такога кшталту фільма не люблю. Таму што на працягу гэтага фільма, персанаж Аппенгеймера ніяк не апрацоўваў гэтую рысу сваю, то бок Нолан лічыць прыкладна тое, што нічога з гэтым рабіць не трэба. І толькі калі адбудзецца тое, што адбылося, а гэта распрацоўка атамнай бомбы і выкарыстанне яе на мірным насельніцтве Японіі, 2 атамных бомбаў, толькі гэтае неяк падштурхнула неяк вучонага на пераабмеркаванне ў сваёй галаве тое, што ён гаварыў усё сваё жыццё. Вось толькі гэты факт, тое, што загінула больш за 100 000 чалавекаў ад вынікаў ягонай працы, пра тое, што амбіцыйнасць ягоная была знішчана проста аб палітычныя амбіцыі іншых ягоных паплечнікаў ці свайчыннікаў, лепей казаць, бо яны наўрад ці былі паплечнікамі. Вось толькі гэта нешта як бы магло яго здвінуць з ягонай пазіцыі, з ягоных адносінаў да дзейнасці, да вынікаў той працы, якую ён зрабіў. Карацей, калі падсумаваць, Аппенгеймер дакладна варты таго, каб яго паглядзець. Ён дакладна варты таго, каб яго аналізаваць. Ён дакладна варты таго, каб яго абмяркоўваць, гэтае кіно. Бо чалавечае жыццё не заўсёды бывае простым. Так, яно толькі простае бывае у даяркі. І то толькі тады, калі ты не пасягаеш гэтыя дэталі ейнага жыцця. Бо, як вы разумееце, кожны чалавек, ён здатны на тое, каб напоўніць сваё жыццё псіхалагізмам. Ой, чакайце, яшчэ адна мясціна, слухайце. Чаму такі ракурс? Мост над возером. Гэта ж возера, так? Длинное возера. Можливо, не. Можливо, гэта і фьорд. Тут не пригоже, тут уже древа. Ось так. Хай будзе. А мы дзе? А мы увечары едзем. Бо дакладна світаць не будзе, будзе толькі цямнець. Вось. Такім чынам, калі вы яшчэ не глядзелі, раю паглядзець. Калі вы любіце кіно, дзе можна аб нечым падумаць, а не толькі попкорн пажраць, Аппенгеймер дакладна той самы фільм. Наконт забойцаў Кветкавай даліны я яшчэ не ўпэўнены. Таму што, шчыра кажу, што пад попкорн я б яго глядзець не стаў. Вось дакладна, вось за гэтую гадзіну, якую я прагледзеў, гэта не той фільм, калі дакладна можна глядзець пад попкорн. Але і нечага размеркавальнага такога ў фільме дакладна таксама яшчэ няма. Вось. А таму трошкі трэба пачакаць, мажліва, сёння яго дагляджу, і ўжо заўтра вам нешта распавяду пра яго.
Вяртаючыся да апенгеймераў, я адзначу тое, што там удзельнічала як жонка апенгеймера Эмілі Блант. І насамрэч мне вельмі спадабалася ейная гульня. Нават, шчыра кажучы, больш, чым гэтага Мёрфі, Кіліана Мёрфі, галоўнага героя, які граў апенгеймера. Як яго там звалі? Чакайце, Олпі, ягоная мянушка была, а імя халера, хай з ім. Вось, Эмілі Блант адгуляла гэтую другасную ролю вельмі якасна. Вось, яна мне вельмі Jedź спадабалася. prosto. Ці то выйшла так у Нолана яе паказаць, ці то сапраўды актрыса змагла перагуляць у гэтым фільме, перагуляць у сэнсе у такія Mind Games, каб паказаць эвалюцыю гэтага персанажа ад пачатку да канца. Мая павага, працей кажучы, мне вельмі спадабалася Эмілі Блант. Калі выйдзе наступны фільм з ёю, абавязкова пагляджу, бо гэтая актрыса яна ўразіла і дакладна хочацца знайсці нешта яшчэ. Бо я памятаю, што з ёй выходзілі такія другаякасныя фільмы пра монстраў, якія там на гук ляцелі і забівалі ўсё. Вось, але там, шчыра кажучы, сам фільм мне не падабаўся. Я ўжо не стаў сябе катаваць і глядзець яго да канца, я толькі пачатак паглядзеў, і не маё кіно, дакладна, проста тупо глядзець на тое, як пакутуюць людзі ў тых умовах, у якіх, ёсць даволі лагічнае простае вырашэнне. Ведаеце, я не пераварваю такога кшталту фільмы, то бок фільм зарадзі фільма, фільм зарадзі гульні актораў. Я разумею, што, магчыма, там эмоцыі былі сапраўдныя, магчыма, Przygotuj się do skrętu эмоцыі w lewo. былі вельмі добрыя, якасная гульня актораў, гра актора, прабачце, але сама завязка фільму, сюжэту Skręć w lewo. зусім не маё. Я такое, як яшчэ раз паўтару, я такое кіно не гляджу. Калі там можна дапусціць, што яшчэ неяк з'явіліся інапланецяне на нашай зямлі, але ўжо ўсё астатняе, яно таксама не падлягала нейкаму абгрунтаванню, то бок нават я легенда у гэтым сэнсе ён выглядаў значна лепш. Таму што неяк абгрунтавана сабе вялі гэтыя зомбі. Хаця, зноў ж, ты дапушаеш, што няхай так будуць. Гэта немагчыма з біялагічнага ці фізічнага пункту гледжання. Але няхай так будзе, вось так здарылася, вось так з'явіліся там тыпу інапланецяне, ці вось так з'явіліся тыпу зомбі. Але ўсё астатняе, гэта лухта нейкая. Вот. Нам яшчэ ехаць 127 кіламетраў, 126 ужо. Па гэтых серпанцінах трошки складана, але ўсё ж таки мы даедзем. Нас стаміны яшчэ дакладна хопіць. Вось. А што з астатняго вам яшчэ распавесці? Я недавно глядзеў, дарэчы, анімацыйны фільм. Анімацыйны фільм называецца Wish, жаданне, так? Можна так перакласці. І вельмі пасрэдны. Такі не ўражваючы, не цікавы, сапраўды не цікавы. Бо персанажы не харызматычныя. Яны хутчэй былі зроблены цалкам гэты фільм анімацыйны быў цалкам зроблены па нейкіх такіх лекалах, па шкілету звычайнага дыснеўскага мультфільму. Я не здзіўлюся, калі сцэнарый на яго пісала нейрасетка нейкая. І ён быў апрацаваны потым нейкім там сярэдненькім ці нават горшым сцэнарыстам, бо такое. Сюжэт не цікавы,
не чапляльны. І персанажы нармалёвыя насамрэч былі адмаляваныя нармальна. Вось, але матывацыя, ведаеце, ну дурніца нейкая. Ці гэты фільм сапраўды быў прызначаны для дзяцей, толькі для дзяцей узросту тыпу 10 гадоў, не больш. Ці не разумею, Дысней заўсёды робіць фільмы, каб было нармалёва глядзець і дарослым, і дзецям, таму што дзеці хочуць, а дарослыя могуць. І таму, калі дзеці могуць угаварыць дарослых, усё складваецца. Але калі дзеці хочуць паглядзець фільм, на які дарослыя ніколі не пагадзяцца, то бок за гэтага ніколі і прыбытку не будзе ў Дыснея, таму заўсёды было такі у іх кансэнсус нейкі, каб і дарослыя былі задаволены, і дзецям было цікава глядзець. То бок у гэтым анімацыйным фільме Wish дакладна Women's Success атрымалі. Вось яна, тое, аб чым я казаў. Women's Success мы атрымалі. Давайте-ка мы адразу і зробім адзнаку на струны, што у нас ёсць гэтае дасягненне. Так, мэта на стрыманне, агульны падлік 8. І ў нас гэта акурат 27-е дасягненне. Ебой. Так, туды і сюды. Добра. Працягваем. Вось, таму, калі у вас будзе некае такае жаданне паглядзець, лепш паглядзіце сапраўды тое, што ўжо вы дакладна глядзелі, тое, што запала вам у душу. Вось, а калі не глядзелі, то мой спіс з дыснеўскіх апошніх гэта за апошнія 15 год недзе мультфільмаў, ну давайте з канца. Гэта будзе галаваломка, потым будзе Соул, душа. Добры мульцік. Як там, Baby Boss? Першая часціна дакладна, другая не памятаю, таму не раю. Вось, Нема, дзве часткі дакладна, таму што і першая, і другая яна варта таго, каб іх ведаць, іх глядзець, і пад розныя настроі глядзяцца вельмі, вельмі часта, вельмі інспіратыўна, натхняльна. Вось, серыя Тачкі. Трэцяя частка мне не падабаецца, шчыра кажучы, таму што неяк яны макуйна змянілі нават ягоны характар, ён змяніўся цэльна. Гэта зусім іншая машынка, зусім іншы персанаж стаў. То бок не разумею, навошта так было рабіць у гэтай трэцяй частцы, але зрабілі. Вось, Тачкі, Той Story я глядзеў 3 часціны, і чацвёртую, я не памятаю, з гэтым відэльцам я не глядзеў. Вось гэтыя 3 часціны вам дакладна рэкамендую. Карпорацыя монстраў. Карпорацыя монстраў і універсітэт монстраў. Вось гэтыя мульты, яны варта таго, каб іх глядзець і пераглядаць. Вось, што яшчэ, так не ўспомню. Не сюды нам, там далей. У наступны паварот. Skręć w prawo. Вось, такім чынам... Ой-ой-ой, тут вузенька. Так. Там не зачапіў? Не зачапіў. Вось, гэта такі вось кароткі спіс. Гэта тыя анімацыйныя фільмы, якія мы заўсёды пераглядаем са сваімі дзецьмі. Зараз у мяне толькі адзін малы, таму з ім таксама пераглядаем. Мне вельмі падабаецца, я іх часта гляджу. Яшчэ бывае, пераглядаю, але вельмі рэдка. Гэта Ральф. Там ёсць проста Ральф, першая часціна. Другая частка Ральф супраць інтэрнэту, што так яна называецца. Вось. А другі мульцік, які я таксама рэдка бачу, пераглядаю,
Выскочила з голови, да й не важно, ці кажучи. О, яшчэ незвычайна, вельмі кароткі і такі, ведаеце, мульт для больш дарослых дзяцей, то бок не 5-10 гадоў, а трошкі пазнейшыя, бо гэтыя думкі яны дзецям у галаву прыходзяць акурат такі у перыяд ад 7 до 15 нават гадоў. Ёсць вельмі добры мульт, называецца «Энканто». Не ведаю, як ён будзе на беларускай ці расейскай, бо ён пра радзіну, пра сям'ю. Мадрыгаль. Ён такі пра колумбійскі, бо там рэжысерка колумбійка. Яна здымала хіба што для сябе гэты мульцік, але у яе атрымалася. Ён кароткі, то бок трошкі больш за 1 гадзіну, але натхняльны, каб падтрымліваць вось гэты сямейны вайб сярод сваіх сваякоў. Таму, калі маеце дарослых дзяцей, ёсць у вас час паглядзець з неблагой музыкай, як заўсёды у Дыснею. Там сапраўды нармалёвая музыка, майму дзецюку спадабалася. Ён нават услухаўся так некалькі разоў. Вось, ну, карацей кажучы, такая вось кароткі прагляд таго, што мне падабаецца, і тое, што я усім раю паглядзець. Так, ну што, мы прыехалі і пачырванелі адразу. Гэта азначае... Да чорту. Ёсць, трэцяе ёсць. Трэцяе ёсць, таму мы адразу сюды. І адзначаем гэта ў сваіх дасягненнях. Так, гэта ў нас было, чакайце, гэта ў нас был Ставангер. Так, 8 Ставангер. Угу. Мяняем колер. Добра. Змянілі. Так, а што тут у нас прыляцела і чаму музыка замерла? Ну, вядома чаму. Вядома чаму. Так, яшчэ секунду, калі ласачка. Так, і... Чакай, ось. Чаму яны так робяць? Так, мы адразу, таму што мы пачырванелі, нам трэба перамясціцца ў гараж, і таму нагода такая, што нам трэба адвезці яшчэ адзін груз і купіць гараж, то бок мы гэтым зараз жа і займемся. Што мы робім? Мы шукаем горад. Шукаем горад. Наступнае, хай будзе энчэпінг. Энчэпінг, ён у нас ідзе другім, так? Ой, прабачце, я тут зусім. Вось так. Ага, ўсё добра. Так, акурат наступны наш горад гэта энчэпінг. Вось яго і будзем шукаць. Не зразумеў. Не тое. Куды? Так. Гэта ўсё, ага. І? Чаму ён адразу? Халера! Што ж тут рабіць? Чакай. Так, мапу. Мапу. Так, ён як называем? Эребру. Лінчэпін. Энчэпін. Ну так. Мне ж сюды трэба. Мне ж трэба сюды. Вот сюды вось, на Нордик. Стенрод.
Хендшейпінг. Давайте так шукати. Інсбрук, повсюди ось іншейпінг. Так, тыц. Это все не тое. И что, у нас нема ничего на иншейпинг? Вот такое себе ведете. Шауляй. Верк. Рефилд. Так, колькі нам яшчэ тут вяртаць гэтае ўсё. На Опсала. Мы так не можем взять вось эншейпинг. Куды? Потому что ён покажет тут з эншейпингу. Інакше не працює. Ну, але чому? Хто мені може розповісти, чому? Да не треба мені тут. Ось так. А де тут, хто мені розповідає, чому у Санкт-Петербург, Гельсінгі, Выборг і так далей? Петербург, докладно, я так розумію, гэта Як гэта? Так, чакай, ангельская, расійская. Тому что нема такой літери у нашем алфавіті. Так, чакай. Нам треба тады зрабіць ось так. Змяніць мову. Давайте адразу яе зменім на ангельскую, хіба што. Ось она украинская, и мы изменим ее на ангельскую. Давай, шукайся уже. United States, good. И мы идем у навигацию, шукаем гэты город. Гэта Йонкопинг. Добре. Тому мы сюди. І ось так. Оп. Ой. І Йонкопинг, так? Стокгольм, Выборг. Что за говно? Так. Легче. Йонк. Ось так уже лепше. Добре. Шукаем, как там. Туди треба. Лінк. Овола, Калінінград. Ось Йонкопинг, але не туди. Так само не туди, так само не туди, так само не туди і... Не туди. Значить, це гэта у нас адпадае. Давайте шукаць кальмар. Чаму не? Кальмар. Так само гэта будзе Нордик. Так, NS Oil, не тое. GNT, ўсё не тое. NS Oil незразумелае не тое, ЛКВ не тое. І, супо, і ўсё, не туда. Нема заказу шахты. Што тады? Тады мы берем Линкопинг. Линкопинг. Так, Линкопинг у нас... Нічого, ось тут есть першая, дракар не тое. Дракар нам не потребен. Мы шукаем Нордик. Линкопинг, Кристиансанд, Штайн. Штайн нам не потребно. Нам треба Норд. Норд, пам'ятаєте, я вам показував. Векша. Апошній город. Апошній город, так.
Бьорк, Ренар. О, ось воно. Дюссельдорф. Тому. Больше нема. Больше коротенько, яка була, наприклад. Ну так. Дюссельдорф, так? Там був. Так, Дюссельдорф. Do Окей. roboty. Не, чекай, ще тут до роботи нам. Нам треба змінити мову. Мову змінити, так. Іде тут ось нам. Знову поміняємо на більш милу серцю українську. Добре. І у Дюссельдорф. Купляємо гараж. Дюссельдорф. Ой, каб я ще віда, де він? Кассель, Осна, Бремен, Дортмунд. Ось він, Дюссельдорф. Так, купляємо. Бежим сюди, у спис гаражов. І шукаємо Дюссельдорф. Вроцлав. Нюрнберг. Ось і Дюссельдорф. Летим. W Летим. porządku. Znajdziemy inną trasę. Божух, ну я знову взяв заказ, але не выспаўся. Ні халеры. Гэтая памылка мяне даканае. Яна... Так, чакайце. Колькі ў мяне ёсць часу? Ось, Дюссельдорф, 20... Чакай, ось яна. 5 гадзін толькі. Курва мать. Так, гэта у нас хуткасная, не хуткасная. Яно важнае. Яна не хуткасная, яна важная. І гэта трошки супакойвае. У чацвер у 16 гадзінаў нам трэба там быць. А зараз у нас серада. Карацей, берем груз і будем ночаваць. Skręć w prawo. Колькі нам тут 2 кілометри, Trzymaj добре. się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Берем груз, ночуем і у таким адпачываем, і таким чынам мы падаецца, што мы так паспеем даехаць усё ж таки. Два адпачынку по дарозе, то бок гэта 16 гадзінаў недзе. Адчыняй дзверы. Сука. Ale tam mieliśmy nieważne, znajdę nową trasę. А я сюди приїду. Przeliczam trasę. Szukanie nowej trasy. Skręć w lewo. Koniec trasy. Так. Берем гэтую задачу і... Drogę. Дзе яно там? Недзе ўнізе. Jedź bezpiecznie. Так. А злева, як ми там можемо поспати, з тим голом не зможемо.
Давайте поспробуем. Подается мне, мы там сможем слева прыснуть трохи. Obliczanie nowej trasy. Zawróć, jeśli to możliwe. Так, спім. Так, і треба яшчэ напоўніць наш новый гараж тут, які знаходзіцца у Дюссельдорфе. Пётр. Ёсць Пол. Таксама сюды ёсць Райан. Сюды ж ёсць. Ага, Астрид гуляй. Далей. Что там у нас есть? 74. Пойдзе. І века. У Дортмунд. Что там наступное? 133, 136. Не, дякую велике. Обойдемся не. О, Сьман купим. Новенький. За 107. Лера. Не то я хотел. Просто купить. Ось. У Дортмунд. І знову же сюди. Так, і... не зрозумів. Усё, нема места. Чекай. Пристрох, добре. Причепим. Один. Другим. І третій. Добре. А ми зараз можемо вже відправлятися по нашу метову кропку. 860, то бок на наступний гараж грошей хопить. Ми їдемо у Векше. А чому гэта шэры кавалак застаўся? Ось хто мне растлумачыць? Я ж проехаўся, не? W porządku. Znajdziemy inną trasę. Курва, гэтая гульня спрабуе мяне выбесіць. Ну, пытальнік гэты нам не патрэбен. Хто там? Кадровая агенцыя, мабыць. Фотоспот. Папераду нейкі фотоспот. Зараз мы зробім торговую Skręć w фотку. prawo. Гэта што, нейкая спартыўная арэна? Медыя, берем фото. Што гэта? Купол в Дюссельдорфе. А што за купол? Як чарнобыльскі ці які іншы? Ну такое. Не ведаю, на што гэта рабіць фото. Толькі каб дасягнення атрымаць, але вельмі часта яны выглядаюць так сабешна. А колькі у нас? 1000 кіламетраў. А калі будзем ляцець, то можам і даляцець за один раз. Чаму не? Зараз возьму 120 км на годину. A następnie skręć w prawo. Трошки подлогу поцарапаем. Skręć w prawo. Давай.
Ой, якая добрая надвор'е сёння. Сёння з раніцы былі аблокі. Шэрае, ажно падавалася, што будзе дождж. Але вось зараз гляжу, і сонейка паказалася ўжо. Ёб твою налево, што з гэтымі гамульцамі такое? Як тут на гэтай тачцы памаваць, калі яна становіцца ў поперак? Адразу, як толькі націскаеш хоць трошачкі. Trzymaj się prawej strony. Амаль што ў зямлю зарываецца, нема. Ты поскудь. Не поскудь, прабач. Прабач, хлопча. Я не хацеў абразіць. Przygotuj się do skrętu w prawo. Я вінаваты. Skręć w prawo. Право, добра. Вау! Нешта я захутенька гэта зрабіў. Трошкі пахаладзела нажну нават. О, нехта далучыўся, бачу 2 гледачы. Прывітанне табе, шаноўны. Калі можаш, то напішы нешта ў чатик. А то я буду тебе разгледжваць толькі як бота. Ужо не першы раз такое адбываецца, што нехта заходзіць і нічога не піша. Trzymaj się prawej strony. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Jedź prosto. Напіши, калі ласка, ці падабаецца музыка. Trzymaj się Мажліва, на prawej гэтае strony. пытанне ты зможаш адказаць. Забыўся толькі удакладніць, што калі будзеш пісаць нешта, памятай пра затрымку. Trzymaj się АБС lewej strony. не жадае працаваць без затрымкі. Там атрымліваецца каля 20 секунд. То бок ты нешта напішаш, а я толькі праз 20 секунд гэта ўбачу. О, нарэшце мы вырваліся і можна ехаць на поўніцу. Калі што, мы едзем зараз у Швецыю, у Векша, такі горад. Развозім грузы па шахтах, якія маюцца на мапе. Вось такім чынам. Хутенька, не хутенька. Але спадзяюся, за адзін дзень, то бок ад аднаго адпачынку да другога, мы зможам і давесці. У нас усяго 1000 кіламетраў наперадзе, а гэта азначае, што гэта мажліва. Калі вось так будзе ляцець, 115-120, вось без усялякіх перашкодаў, і вельмі спадзяюся на тое, што не будзе ніякіх небяспечных аварыяў папераду, каб не было перагарожаная наша траса, так, шаша гэтая хуткасная. 117, ну, няхай будзе. 117 дык 117. Пакуль я буду тут ляцець на круиз-кантролю, то пагляжу, што там пішуць. Так бы мовіць, адкажу на пытанні сваякоў, якія пішуць у WhatsApp. Читерство. Ханна Радзюк. А што табе падабаецца? Вельмі падабаецца, напісала, што?
Што дакладна, музыка? Ці мой голас? Trzymaj się lewej strony. Зараз упішуся такое адчуванне, то надта хутка неяк усё. Музыка і то і гэта. Дзякуй. Дзякуй вялікі, што і музыка, і мой голас табе таксама падабаецца. А навошта ты шукаеш гэты, як яго, да бамперу? Дэталь гэту жалезную. Это нешта такое неадкладнае, што табе дапамога патрэбная. Не, я разумею, што гэта для працы, а не для сябе. Я ж не думаю, што ты ўзяла машыну ў Антона і зараз шукаеш нейкі ўзмацняльнік для бампера. Праца гэта. Не, я дурны, не разумею, што гэта для працы. Дарэчы, чаму Антон не шукае гэтай дэталі? І ці агулам, слухай, а я быў правы, калі пісаў табе, што гэта нейкі там адбойнік ці ўзмацнялік, яна так і называецца ці не? Курва мать, я забыўся заправіцца. Нам трэба будзе заехаць недзе. У нас засталося хіба што чацвёртая частка толькі баку. Але можна ехаць, слухаць. Пакуль не пачырванела, то можа быць і да гэтага, да адпачынку яно толькі скончыцца. То бок увекша і заправімся. Бо засталося 800 кіламетраў, а мы ляцім нармалёва так. Гэта колькі? 40 хвілінаў 800 кіламетраў. То павінна хапіць і паліва, і стаміна на гэта ўсё. Паўтарыць, пытаўся наконт гэтага ўзмацняльніка для бампера. Того, что ты у меня пыталась, чему Антон не шукае?
І ці узмасляльник гэта называецца. Ці як там яшчэ другі варыянт я пісаў. Адбойнік. Не трэба лаяцца на польскам, можна на беларускам, калі што, курва, таксама ёсць і на беларускам, не перажывай. Але ўсё ж такі лаянка гэта лаянка. Яна не мае межаў. Я магу і па-расейску, і па-беларуску, і па-польску. Як ты па-беларуску скажаш, што гэта дзеўка, ну, якая гуляе? Не, конечно, можна сказаць і на нямецкі манер, шлюха. Вось, але не. Курва больш падабаецца людзям. Антон заняты, ну добра. Грошы лічыць. Trzymaj Tak, się prawej zaraz strony, powrót. a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. А дзе твои начальнікі? Няўжо яны не пільнуюць вас? Недзе паехалі ў банк? По-ангельску можаш? Fucking shit. I'm so stupid. Ангельская тут не такое сабе. Не падыходзіць яно сюды, ведаеш? Калі ўжо карыстацца лаянкай, то можна лаянкай суседаў карыстацца. Дарэчы, ёсць вельмі добры такі выпуск на канале «Загляне сонца». Яно там распавядала, зусім нядаўна гэта было, мажліва там дні 4-5 назад выходзіла, то там было про лаянку, як беларуская лаянка ужывалася ў якіх выпадках і што. Дарэчы, і чаму у беларускай мове сёння выкарыстоўваюцца таксама лаянка з расейскай, сабака, ты паглядзі на яго. Вось, і якая сувязь лаянкі расейскай з паняццем, якое мелася, можа, 100 гадоў таму і называлася салдацкай мовай. Во. Хаця кажучы, калі хто не глядзеў, то раю паглядзець. Табе таксама рана. Вельмі цікавы быў выпуск. Я так разумею, з сённяшняга дня ты будеш найчасцей сюди заходзіць, каб паглядзець, чым я займаюся ў вольны час, так? Trzymaj się lewej strony. Ой, что ты там написала ўжо лацініцай? Блядь, зноўку, дзе гэтая сабака едзе? А, ён паехаў на суперслегім напрамку. Так, мне трэба будзе ўзірацца ў гэты тэкст зараз, каб яго прачытаць.
Гэта ты кепска зрабіла, калі што. Зgadza się. Szefowie pojechali, ja tak podaється do banku, do księgowej zostawić swoje sprawy, załatwić swoje prawo. Jasne. No это lepiej, czym one будут вас заражать там своими соплями и кашлем. До 19 км на годину, 628 км попереду. Так, мы проехали амаль что 200, але стаміна у нас пайшло даволі шмат. 4. Хто його ведає, побачимо, коротше кажучи, можливо і по дорозі прийдеться відпочивати. Бо нешта не складується, коли я не помиляюся. Побачимо, коротше кажучи. Так, от dzisiaj już... Ай! Ty mnie rano zabijesz. Twoje polskie. Ty szukać w tej porze, co tam szukać, wiem. Gdzie? Nie zrozumiał twojego powiadomienia. Что ты ведаешь про то, что можно знайти у гэтую пару? Не зразумеў. Да чаго і чаму? Так, а паліва засталося таксама мала. Вай. Так. Што наконт паліва? То мы зараз і заправімся. Вось паліўная станцыя у нас на шляху. Мы сюда и заедем. Нечто подобное на Shell. Примет. Ale Примель. tam mieliśmy... Nieki. Nieważne, znajdę nową trasę. Так. Заправляемся. Так, а dzisiaj już wiem, gdzie co szukać w tej porze. Хз. Для кого, для чого написала? Я не зрозумів тебе. Пробач. Так, едем далей, спешаемся трошки. Уже траціна стаміни пайшла. А на шляху у нас яшчэ 570 километров. Даволі шмат. Хіба што... Не, калі мы да паловы дойдзем, і гэта будзе 500 километров, то будзе нармалёва, тому што аголам шлях у нас 1000 километров быў. А ўжо там гэтыя гадзіны, 8 гадзін ці меней. Побачым. Гэта ён вядзе разлік з абмежаваннем дарогі, хуткасным абмежаваннем маю на ўвазе. Тому ляцім як ніколі, каб было хутка. Слухайце, а ці не будзе ў нас тут патрэбы ехаць праз паром яшчэ? Калі праз паром, то мы трошки адпачнем і дакладна даедзем. Амаль 100% даедзем да Векшы без адпачынку па дарозе. До 19, нормалёва. Все ж таки гэтыя нямецкія аўтабаны, яны тут вырашаюць. Даволі хутка можна перамяшчацца з кропкі А ў кропку Б без усялякіх перашкодаў. Так, а што тычыцца... Чакайце, зараз праеду гэтыя вузкія кавалкі. Што тычыцца нашага агульнага дасягнення, у нас засталося 4 гарады, так? Або зараз выканаем Векшы, застануцца 3. І
такім чынам 3 гарады ім 3 гадзіны. Слухайце, магчыма, што сёння мы і скончым майнера. І заўтра ўжо пачнем фермера выконваць. Там трохі больш даставак, больш 20, амаль што 30. То бок гэта аднімі. Магчыма, заўтра ў такім разе мы будзем стрыміць толькі танкі. Без усялякіх сімулятараў трака. Вось. І яшчэ будзе час падумаць над тым, якога кшталту контент дадаць у стрымы, каб паспрабаваць пашырыць аўдыторыю. Магчыма, трэба нешта зрабіць на кшталт Mass Effect. Вось мне падаецца такое, трэба знайсці зараз Horizon, калі не памыляюся, ён не цікавы зараз нікому ўжо, бо даволі даўно выйшаў. Трэба паглядзець, што там на Steam ёсць. Цікавасць вызывае ў людзей, каб аўдыторыю заахвоціць глядзець стрымы. Джедай, вось што ёсць. Джедай выходзіла. Star Wars, але там кошты былі зусім дурныя. Хаця я пагляжу з тымі, трэба будзе нешта такое зрабіць усё ж такі. Укладацца не хочацца такімі грашыма, занадта шмат. Але і сядзець на адным месцы таксама не хочацца. Трэба нешта рабіць, развіваць, заахвочваць і гэтак далей. Ну і нейкую сацыяльную медыа таксама трэба панапружваць, каб аўдыторыя падрасла, бо даволі доўга ўжо стаім на адным месцы. Ай-яй-яй-яй-яй. Страшно. Падаецца мне зноўку Ютуба. Трошки прамарозіла наш плейліст. Чакайце сюды. Ага, так і ёсць. Працягваем. Ай, дурак. Так. Добре, поехали далей. Jedź prosto. Давайте поглядим, ці у нас на пароме мы едем. Где мы тут? А не, мы по мостах скачем. Угу. Мосты и все. Мы обходимся без парому. Ну, ведаецца такое. Поглядим, конечно, ці хопіць у нас стаміны, каб атрымаць, каб заехаць у один день, так бы мовіць. Павінна хапіць, але у нас і час ёсць таксама. Тут не трэба перажываць ні аб чым. У нас і час ёсць, і можна і паспаць, калі трэба будзе, то бок.
Гэта я так, каб не траціць рэальны час. Не губляць яго і як мага больш зрабіць за сёння, а магчыма і выканаць гэтага майнера. І прыгажосць, які краявід і далягляд. Бачыце? Карабель нават. Прыгожа. Маяк. Ну, пагадзіцеся, прыгожа ж гульня. Вось едзеш так, бачыш, наўкола. Ёсць што паглядзець. Дача. Итак, мы у Дании, правильно разумеем? Спадзяюся, что так. Данию проезжаем трошки. Ветер слева направо. Это нам вельми крысно. Так, чакай, тут платный кавалок. Брама. Холера. И что я запоздно зауважил. Ой, а на во что я сюда еду? Треба было прямо ехать. Там же пас был. «319 километров, павінны паспець, все ж таки павінны паспець. Бо, калі я не памыляюся, мой рэкорд, але гэта было на аўтабане. На аўтабане я на чырвонай стаміне праехаў 200 километров. То, ну, до першага мандату за перавышэнне ліміту я гэта не сну, вось гэтага, вось графіку сну і адпачынку і працы. Там 100 евро толькі мандат, таму нічога такого страшного, але каля 200 километров на гэта я потратил. Вось, і тут, ну, тут павінна быць меней, тут павінна быць каля 100-150. Вось, каб мы доехали до Векши. То бок на чырвонай стаміне мы дакладна доедем. Ну, атрымліваецца так, што доедем. Так, а тут уперадзе у нас будуць туннелі. Правильно, то бок там будзе туннель, які выходзіць на мост. Jedź prosto. Ух. Гоншчык нереальны. Другая реинкарнация Махера. Трохи збавить, ось він туннель под водой. І вилітаємо на мост одразу. А ведаеце, што ў гэтых мясцінах туннель зрабілі толькі з адной нагоды. Тому што ён вельмі блізка да аэрапорту Копенгагену. І яны пабаяліся будаваць вось гэтыя вось слупы, якія былі патрэбныя для падтрымкі мосту. Вось каля гэтага аэрапорту. І таму, канешне, гэта павялічыла колькасць грошай патрэбная на будоўлю. Але зрабіла вельмі прыгожую мясціну, то бок земны туннель, які праходзіць пад дацкай пратокай. Вось, і якая потым пераходзіць у мост. Не зразумеў, што тут такое? Нам чырвоным перагарадзілі. Так нецікава.
І ось сюди можна туди. Чекай ще. Ну. О, другою. Інша справа. Добре. Так, полетели. Конечно ж, у Швеции летать гэта такое себе, ведаеце. Тут не вельмі зручна гэта рабіць. Дороги трошки іншыя. Ось у Фінляндії прыемна. Там шаша шырокая, добра, амаль як у Германії. А тут не. Тут трошки іначай. Я хутчэй валі ўжо з гэтага пасу. Дай дарогу. Что замарудила? Давай у бок. Едь у бок. Не тупи. Вай. Навошта я за ним еду? І кураж заняў гэты левы пас і едзе сабе паціху патроху. Опс, прабач. Jedź prosto. Але што гэта не я? Сколь я ведаю? Так, у гэту інфу пра мост і пра падземны туннель, які ідзе пад пратокай. У па Discovery здымкі былі, там ці 2, ці 3 серыі нават здымалі, калі пачыналі будаваць гэтую развязку. Вось. І потым ужо калі скончылі будаўніцтва, яны таксама знялі яшчэ одну серыю. Калі не памыляюся, там усе, каму было патрэбна і не было патрэбна, усе знялі пра гэты сюжэт. Потому что, калі не памыляюся, там больш за 10 мільярдаў еўра патрацілі на будаўніцтва аднаго толькі мосту з гэтым туннелем. Акурат як атамная станцыя ў Ашмянах. Прикинь? Jedź prosto. Мы, як добрыя дальнабойшчыкі, пасередзіне шашы будзем ехаць. Спадзяюся, нас не затрымаюць і не запатрабуюць дзьмухаць у Trzymaj się trubeczku. prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Jedź prosto. Так, 129 кіламетраў засталося, а у нас яшчэ не чырвоная стаміна, таму дакладна мы паспяваем, і ўсё добра. Дай бог толькі, каб на астатнія 3 гарады у нас былі заказы, і мы маглі без перапынку іх выканаць і паехаць. Колькі у нас застанецца 3 Линшепінг, потым што, і бачу Кальмар і Линшепінг, калі не памыляюся так. Бо зараз увекши ми виконаємо. Мені подобається, слухайте, мені колір тексту, і він такий тяжко читаємий. Треба буде нечто придумляти.
Так, 118 кілометрів, летим. 85 засталося усього. Уже 80. Ай-яй-яй-яй, дождь пачаўся. Гэта дрэнна. Вельмі дрэнна. Гэта азначае, што мы не паляцім нікуды. А ў нас засталося 60 кілометраў усяго. Бляха, я тупо срэнькнуў, калі маланка была. Занадта ярка. Не чакаў. Trzymaj się prawej strony. О, уже позіхаем. Гэта значыцца, хуценька будзем чырвонымі. Так, давай, зноўку. Zjedź w prawo. Трэба неяк прызвычаіцца, што змяніліся гэтыя налады ў гульні і гэтая маланка трошкі асляпляе. Ай-яй-яй-яй. Гэты дождж усё псуе, я тут маль не ўпісаўся ў абмежаванне на дарозе. Так, добра. 40 кілометраў. Ну вось, мы і пачырванелі ўжо. Стаміна скончылася. Халера, з-за сонца не бачу нічога на дарозе. Усё чорнае. Сюды, акуратно трэба. О, тут лепей Jedź стало. prosto. А зараз жа па грунце ехаць, твою ж дывізію. Гэта будзе слізка, як на льду. Тое самае, што зімою. Тут калі суша, ужо слізка дакладна па грунце ехаць. А зараз падчас дажджу. А, ні халера не бачыла. Тут асфальт, гэта добра. Так, дзе мы тут? Так. Нейкая дзіўная траса, тут бачыце, васьмёркай намалявалі. Два такіх кола, дзіўных, навошта? Не разумею. Так, а тут Skręć куды? w prawo. Туды? Вось у белую браму гэта? Не. Далей недзе. А, вон там поворот, вось ён. Так, вось ён, так. Туды, ага. Вай! Так я бачу, што спаць пора. Але і давесці трэба. Так, вось яно. To była miła przejażdżka. Даехалі. Нарэшце. Добра, 4 з 7. 4 з 7 маем адразу ж.
трэба адзначыць. Так, дзе яно, чакай. Сюды. Гэта ў нас Векша. Вось яно Векша. Выбираем і мяняем колер на зялёненькі. Добра. Чакай, чаму не спрацавала? Зялёны. О, зараз усё спрацавала, добра. А такім чынам у нас засталося 3 гарады толькі. Так. І яшчэ трэба агульны падлік таксама змяніць. Мы зрабілі 4 з 7. Вось, трэба не забывацца гэта рабіць, а то непрыгожа выглядаем. Так, што далей? Далей мы шукаем наступны наш. Трэба лепш пераключыцца на ангельскую мову. Трэба шукаць наступны горад, там купляць гараж. Там купляць гараж і там і начаваць. Украинская меняем на ангельскую. Так, сюды и шукаем сюды. Так, нам засталося Кальмар, Линчепинг и Энчепинг. Так, Энчепинг у нас Йонкопинг. Йонк. Ось так. Не падыходзіць. Вось першае. Гэта не тое. Гэта таксама ўсё не тое. У Йонкопинг няма заказу. Дрэнна. Гэтак не пойдзем. Кальмар наступны. Кальмар наступны. Ось так. Не тое, ўсё не тое. Так, вось ён, GNC пайшло. Нордик ёсць. У Кальмар ёсць. Из Кёльна? Да, не. Не, гэта Нямецчына. Так, вяртаемся адразу у украінскую мову. Так, вниз. Ось і народная. Так, застырно. І што мы робім? Чакайце. Чакай. Зараз усё трэба неяк. Ось так робім. Открываем. Прямае віншаванне. Дзякуй табе вялікі за віншаванне. Я так спадзяюся, ты віншуеш з тым, што мы дабраліся туды, куды хацелі. Нарэшце. Так, трэба купіць гараж, і ён, не памыляюся, вось тут. У Кёльне, так. Купляем. Так. А я зноў памыліўся. Таму што трэба ж было ўзяць задачу. Ой-ой-ой, але я дурань. Дзе гэта Кёльн? Упсала, Гётеборг, Берлін, Кракаў, Калені. Так. Кёльн, Луга, Дувер, Петербург, Зальцбург, Свонсі, Кёльн. Вось ён. Туды ляцім. І трэба зараз паглядзець у задачы, ці ў нас ёсць час, каб паспаць. Калі не, то прыйдзецца зноўку рабіць тое самае, узяць груз і толькі потым класціся спаць.
Так, сюды. Вось яно наша. Гэта 8 гадзін. Не. Трэба браць заказ і толькі потым класціся зноўку. А тут таксама дождж ідзе. Ты паглядзі на гэта. Такое ўражанне, нібы мы з сабою з Швецыі дождж перанеслі. Ну, то бок гульня такая лічыць, што, ну, калі мы тут былі, то 11 кіламетраў да адбору грузу добра. З гэтым справімся хутенька. Ну, то бок гульня такая лічыць, што мы тэлепартаваліся сюды. А гэта значыць і ўмовы надвор'я таксама трэба тэлепартаваць. Trzymaj się lewej strony, a Не гледзячы на тое, што skręć w ўсё ж lewo. такі геаграфічна гэта вельмі далёка. І тут павінна быць іншае надвор'е. Плюс-мінус. Оу, захад сонца, які паглядзіце. Чакай, гэта трэба зняць. Фотарэжым. А ну. Так, вось так. Не. Ну што? Ведаеце, ну такое сабе выглядае так. Зараз вельмі бачна, што вельмі яскрава бачна, што бачыце, адлюстраванняў няма. Сонца намалявалі, адлюстраванне, так, адбіткі на дарозе, на бардзюрах і так далей. А вот ад свету ёсць, але вось дрэваў, дамоў ніякіх няма, нічога такого. Карацей кажучы, трэба яшчэ папрацаваць ім над гульнёю. Недапрацоўка. Так, 8 кіламетраў до пункту. Зараз адбіраем. І пойдзем класціся, адпачываць ужо. А тут таксама нейкая фотозона. Бачыце, там фотокропка ёсць. Jedź prosto. Гэта вось гэтая вежа? Так. Trzymaj się prawej strony, a następnie trzymaj się lewej strony. Давайте сфоткаем. Чакай, я не сюды хацеў. Ну так, станцыя Кёльн-Дойц. Хай будзе. Я не вельмі люблю іх так фоткаць. Ведаеце, яны... Такое, не маё. Хадзіць і фоткаць будаўніцтва нейкае, будоўлю, гэтую архітэктуру, яно рэдка бывае прываблівым, а тым больш у гульні пра цягачы. Такое сабе. Я так разумею, это ганна. Усё выходзіць і заходзіць, выходзіць і заходзіць. Мне лічыльнік то паказвае то 1, то 2, то 3. Усё блытаецца і блытаецца. Пад лікам колькі гледачоў на стрыме. Калі гэта не ганна, то напішы нешта там у чаце, каб распазнаць цябе ды пазнаёміцца. Та і ганна, калі зайшла зноўку, то пішы. Чаму не? Я толькі за. Больш паведамленняў азначае больш прасоўвання. Trzymaj się prawej strony. Валера, что там мы едем, такое адчуванне, быццам мы уже километров 50 проехали. А насамрэч нават і 10 не осягнули. Ай-яй-яй-яй, не. Да, звезды, гэта ўжо все. Trzymaj się
prawej strony, a następnie skręć w prawo. У дождь ездить такое себе задовольнение. Ну нет, меня не может быть 3. Не, гэта... Калі што, калі піша 3, гэта дакладна... Не дакладна, але ўсё ж таки магчыма, што Przygotuj się do skrętu w нехта lewo. далучыцца разам з табою, так? Бачыць і зальецца адразу. А часам бывае проста лічыльнік не працуе нармалёва. То бок ён рэгіструе тваю наяўнасць, напрыклад, і потым заходзіш на стрым, і ён такі збіваецца, таму што не фіксуе таго, што ты выйшла, але фіксуе тое, што ты ўвайшла на стрым зноўку. Jedź prosto. І таму ён лічыць, нібыта ўжо трое сядзіць і глядзіць стрым. Та бок гэта не праблема ў цябе, гэта праблема ў лічыльніка толькі на ютубе. Skręć w lewo. Нам сюди. Zadanie wykonane. Odmeldowuję się. Валера, а где тут что брать? Ага, Okej. тут далеко, ruszaj тут. się. Где, не где там? Унизе? А я одна, ты маешь на увазе, что ты в офисе заставайся одна, ці на стрымы одна. А то, может, зноў знайшлі працу для Антона недзе па-за офісам. А, зразумела, добра. Але на стрыме, то зразумела. І так я згадаў, так? То ж ты казала, што ён нешта там яшчэ робіць. Я яшчэ пажартаваў, што грошы лічыць. Ну, паня, зразумела, што ты адна ў офісе. Do dzieła. Трэба неяк акуратна. Бо там, калі не памыляюся, стаіць самазвал. І трэба неяк паўз яго праехаць. Акуратна. О, як цяжка. Ну гэта ўсё з-за дажджу. Гэта ўсё з-за дажджу. По кропельке, давай, вытягивай, давай. Не тягнем. Вот так, давайте попробуем. Да. Не удается, слухайте. Мы тут застряли. Адчыніты гэтыя вочы. Так, што мы тут можам зрабіць? Трэба разгон узяць добры такі.
Так. И ехать по дороге. Угу. Давай, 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 ну. Что за говно? Абоссаная коробка аўтаматычная, яна тупо переключилась тады, калі гэтага нельга было рабіць. Ну вы толькі паглядзіце на гэтае говно. Калі спаць пойду, да вось трэба выехаць, таму што інакш прапала была задача. А мне трэба у той горад ехаць. Так, дождь скончыўся, добра. Гэта дае нам шанец нейкі. Чакай. Давай. В. Поехали, дождь скончыўся. Дорога павінна быць нармалёвая. Ну, собака. Это ён глохне яшчэ. Ой, я зараз на гэтых мандатах з гэтымі заплюшчанымі вачыма усе грошы свае растрачу. Так. Трошки зачапіліся, але гэта не шкодзіць. Добра. Чарговая спроба. Ну, тягни, ну. Да ёб твою налево, блядь, да что ты робишь? Некуда упереться, блядь. Я не разумею, что такое. Стой. Як тут зразумець, ці працуе гэты дыферэнцыял ці не? Ой, паскудства. Просто нема слова. Просто паскудство. Да ён разгоняется, ёб твою мать.
Гэта цяжка. Ну няўжо ж. О, холера, як гэта было дрэнна. Я ўжо стаміўся, шчыра кажучы. Добра, налево, і там, калі не памыляюся, ўжо была зона адпачынку, там на мапе я бачу. Ой, разам з майстэрняй. Так. Выкараскаліся. Гэта добра. Але гэта што можа азначаць? А гэта азначае тое, што для такіх задачаў патрэбен грузавік, які максімальна пракачаны на перавозку цяжкіх грузаў і грунтовыя дарогі. А калі я не памыляюся, у мяне гэта трошки не так выглядае на Мерсе. Бо я не люблю, калі маневровасць зніжаецца, і ты губляеш кантроль над машынай. У той час, калі гэта не трэба, напрыклад, у хуткім павароце. Туалет вон есть, не беда, что застряли. Ну так. Калі б ён меў яшчэ нейкую карысць тут віртуальную. Так. Нам сюды трэба неяк заехаць. Майстэрня далей. Едь просто. Угу. Ось яна, майстэрня нам сюды. Ну, дзе зялёны? Доўга чакаць? W porządku, znajdziemy inną trasę. Zawróć. Tak, сюди, Szukamy nowej акуратно. trasy. Ось так, сюди. Адрамантавацца трошки. И пойти спать. Где тут у нас? Треба отсюда съехать неяк. Назад. Ага, яны з гэтага боку. Ненавіжу ездзіць вночы. Нічога не бачу за гэтага сонца, якое праз вакно свеціць на манітор. Давай. Ёсць. Спім нарэшце. Так. Трэба паглядзець, што там у нас з музыкай. Яна зноўку зупынілася сама сабою. Так, тут мы что робим? Мы робим назад, ось так. Гэтага выстачыць.
Все, 1200 километров, докладно мы будем спать по дороге, odpoczywać. Skręć w lewo. Skręć w prawo. А тому асаблівай такой патрэбы ў тым, каб ляцець у нас няма, але я па-іншаму не люблю. Бо гэта займае рэальны час, гэтак далей, ды марудна неяк, ведаеце. Все ж таки ляцець прыемнее, чым марудна кудысьці там ехаць. Так, добра, паехалі. Нам трэба з правага боку. То ў гэтай гульні не так, што ўчора, што ў сёння кожны светлафор мы ловім на чырвонае. Навошта так рабіць? Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. І зноўку, бачыце, зноўку чырвоны. Глаўно, не цікава так гуляць, бо ў светлафорах толькі ездзіш. Так, у нас застанецца два гарады. Энчэпінг і Лінчэпінг. Будзем спадзявацца, што атрымаецца выканаць зараз рэальны час 11 гадзіна. А гэта значыцца, што а 12 мы выканаем. Ну не ведаю, хіба што не. Хіба што сёння мы не зробім. Малаверагодна. Будзе больш верагодна, калі хаця б адзін з гэтых гарадоў ён будзе зусім побач, там, напрыклад, як гэта, ну, кіламетраў 300-400, каб было паміж гарадамі. Адкуль весці, куды весці, вось так. А калі гэта будзе зноўку вось такія па 1200, па 1000 кіламетраў, як мінулы і гэты заказ, ну, гэта дакладна будзе больш за гадзіну дастаўка. Дастаўка па гадзіну рэальнага часу я маю на ўвазе. І таму гэта нам не падыдзе, і мы за сёння не справімся з гэтай задачай. Вось, але можам паспрабаваць, напрыклад, калі што, пагуляць у танкі. Ча, блядь! Курва. Курва, сапраўды, гэта за цяжкі груз для гэтага цягача. Зацяжкі, ён там не мог выехаць, бо дождж. А тут ужо не можа павярнуць, бо яго заносіць. Добра, будзем мець на ўвазе. Магчыма, трэба будзе заехаць у майстэрню ды памяняць. Вось на гэтыя застаўшыеся два гарды. Сыдзі. Адлез, паскуда. З'едź в право. Застаўшыеся Лінчэпінг і Энчэпінг трэба будзе заехаць у майстэрню ды паставіць, як гэта, карацей кажучы, там, калі не памыляюся, ззаду цягача, вось гэтыя вось два колы, якія можна праапгрэйдзіць і купіць, каб было 3 колы. І яно тады дасць магчымасць браць больш цяжкія грузы, але знізіць манеўровасць. Як вы разумееце, манеўровасць на хуткасці яно вырашае, таму і мне больш падабалася, але пакуль мы майнера выконваем, то яно перашкаджае, што не хапае нам грузападымальнасці. Вось як зараз з гэтым жоўтым. Я яго не бачыў у люстэрцы, але я ведаў, што ён перабудуецца, перакінецца. Гэты пас нават не запытаецца нічога, тупо перакінецца, таму што такія скрыпты ў яго. Такое ўжо было не адзін раз. Роскуць.
Jedź prosto. Trzymaj się prawej strony. Trzymaj się lewej strony. Что с тем по этих автобанах, только по развязках и катаемся то вправо, то влево. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Так, чекайте, треба справдить. У нас 31 година, добре. На одно відпочивання, на один сон у нас час есть. А вот на два, коли что. Так, заходка. Trzymaj się lewej strony. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Заходка, заходка. На такой дороге може вынести.
Ось калі так плавно, то ўсё нармалёва. Цягач едзе роўна, прычэп не матляецца там ззаду, а у паваротах такі, які быў тут управа-ўлева, то адчуваў, што губляю кантроль. Не, поскудь. Подъехал сзаду. Ты ж сам летишь 120. Себе штрафуй, паскуда. Чамусьці на 950 километров, ажно 14 гадзін. GPS нешта з глузду з'ехаў, паглядзіце. Як ён вылічае гэта? Гэта па якой хуткасці? 60? Амаль 160, можа 70 километров на гадзіну. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Oj, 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 oj. Skręć w prawo.
Ой, ведаеце, цяжка ўсё ж такі гэтак марудна, калі ты едзеш па гэтых лімітах хуткасных, ну такое, фу. Доўга, нецікава, права, ўлева. І Ганна пайшла са стрыму па сваіх справах, все ж такі чалавек у працы. Не можа сядзець тут адвечна. Ой. Засумаваўся я нешта. Так, упереди, ведаеце, такі поворот, который може трошки поднасрать мне. Треба акуратно. Trzymaj się lewej strony. Добре, проехали, добре. Trzymaj się lewej strony. Там попереду уже трошки іншие повороти, там буде лепей. Не так страшно. Ой, бачите, трошки ось так заносить. Треба акуратні. Що там уже було? Ніхто був справа боку? Ой, незауважні такі. Знову ніякі ніндзя підсовуються. Захуденько. Такі самі повороти тут, там 110, 105. Это більш безпечно. О, добре. Так, а ми ось тут проїдемо, каб зробити її жовтенькою. Ale tam mieliśmy... Нормальово, Ważne, не znajdę nową скуволь. trasę. Trzymaj się lewej strony. Так, аккуратно выезжаем. Угу. Беспечнее посередине ехать. Как не обгоняли ни слева, ни справа. Так, 740 километров и пише 11 годин 40 хвилинов. Это не за много. 11 годин 40 хвилинов на 700 километров. 700 километров это
па гульнявому часу можа быць каля 10 гадзінаў. Гэта выглядала б нармалёва, але зараз гэта выглядае не асабліва нармалёва. Гэта значыцца, там будуць нейкія перашкоды з хуткасным лімітам до 50, падаецца, 60 і гэтак далей. Магчыма. Цалкам магчыма. Так, калі не памыляюся, мы ў Даніі едзем, так, а хуценька ўжо будуць гэтыя масты і танэлі. І, падаецца, мы ўжо будзем адпачываць на тэрыторыі Швецыі. Недзе там трэба будзе знайсці нам спаць, заправку, магчыма. Мы тут хуценька ляцім, і паліва траціцца хуценька таксама. Але ведаеце, што яшчэ добра? Калі мы зараз будзем начаваць па дарозе, куды мы там едзем? Забыўся ўжо ў Кальмар. Вось, то мы у самім Кальмары мы не будзем з чырвонай стамінай, мы будзем там адпачыўшы. Гэта азначае, што мы можам будзем спакойна ехаць да нейкага майстэрні, перакінуць ці перабрэйдзіць наш цягач, каб ён цягнуў больш цяжкія грузы. Вось, паспім там адразу і потым ўжо будзем шукаць наступны наш заказ, каб звесці ў лінчэпінг і энчэпінг. Спадзяюся, так гэта спрацуе і будзе ўсё добра. Але паглядзім, слухайце, мажліва, што калі будуць заказы яшчэ да сну, то так зробім таксама, як і заўсёды, вось у апошнія 2 разы. На чырвонай стаміне, то бок паляцім у новы гараж, вось там возьмем наш груз і адпачнем ужо з гэтым грузам адразу у тым месцы, адкуль будзем выязджаць. Ой, нешта там падбросіла нас так. Што гэта было? Гэта дарога такая была, ці што? Trzymaj się lewej strony, a następnie jedź dalej prosto. 112. 112 мне хопіць, можна ехаць. О, зноўку нешта падбросіла ўверх. Трэба будзе ўвечары сесть, панапісваць каментары пад беларускамоўнымі каналамі, каб звярнулі ўвагу. Хто будзе іх пралістваць, канешне, каб звярнулі ўвагу на мой канал. Магчыма, зойдуць, падпішуцца, да будуць далучацца да стрымаў.
Будзе у нас такая своя камеральная суполачка. Тут можна будзе паразмаўляць аб чым-небудзь. Ось як сёння згаданы аб працы. Саме ж цікаво. Jedź prosto. Лайнер нейкі. Мінулым разам там быў карабель, зараз няма яго што. Так. Колькі ў нас стаміны там? Ну, хіба што адсоткаў 15-20. Так. Зараз пабачым, карацей кажучы. Вось гэта мы перасякаем ужо мосцік, які ідзе ў нас на Копенгаген. А па-за Копенгагенам будзе тоннель з мосцікам. А ветер не меняется, зноў злева направо. И только так и дзьмухае. Все равно в лимит не уписался. Jedź prosto. Jedź prosto. Ой-ой-ой-ой. Осторожно. Треба быть осторожным.
так небяспечна рабіць. То падалося нібы яшчэ трошачкі і ўсё на гэтым. І у бок паляцеў бы. Вот зараз бачылі, на 86 кіламетрах тое самае зрабілася. Бо цягач пацягнула ўправа, а трэба было ўжо налево выраўніваць. Выраўноўваць. Так будзе правільна выраўноўваць. Так, што ў нас па часе? Ага, амаль 12 гадзіна зараз, таму гэтае мы выканаем. Магчыма, яшчэ адно, у нас будзе так. Ну, карацей кажучы, максімальна у нас застаецца толькі час на адное заданне. Пасля гэтага маю на ўвазе. Вось, і таму гэта значыцца, што заўтра ўжо мы скончым. Вось, калі будуць нармалёвыя заказы і падыдуць нам, каб мы маглі гатысці туды, куды трэба. А не, то будзе, што будзем рабіць? Надо будзе падумаць. Трэба будзе сёння падумаць аб гэтым. Так. З правага боку, хіба што там праезд, не? Пас. Пас правага боку, так? Ага. Так. Добре, мы уже у Швецию уехали. І таму нам засталося зусім трошки. 382 кілометри. Але стаміна засталося каля 5%. Гэта азначае, што лепш за ўсё нам будзе зараз пайсці спаць. Можна нават і зараз, так, на першым, які сустрэнецца нам на шляху, на зоне адпачынку маю на ўвазе, на першай жа. І паспаць, і потым прадоўжыць на шлях, каб адвезці гэты груз у Кальмар. Дзіўнае названне для горада. Кальмар. Нібыта побач з ім павінна быць яшчэ рыба і крэветка. Так, а чаму сюды? Чаму праз мястэчка нейкае нас ведуць? Няўжо так? Лепш. Калі тут трэба направо, то трэба звольніць. Ага. А, тут кольцо. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Не заўважыў адразу, што тут кольцо. Zjedź z ronda. Сюди, ось так. Так, а може. Тут адпачыць. Бачце, тут улева, управа, сюды, туды. Чаму не? А давайте тут адпачым. О, пазяхаць за адразу стаў. Бачце? Obliczanie nowej trasy. Ай. Ух. Skręć w prawo. Амаль не трапіў у аўто, якое стаяло зараз на светлафорах. Зусім трошки не хапіла. Так, а у гасцініцу ці у майстэрню? Мне б, канешне, хацелася б у майстэрню. Слухайце, мы зараз цягнем вялікі гэты груз. Так, мелі праблему, каб выехаць з шахты. Ага. Таму зараз едзем у майстэрню, робім апгрейд і спакойна давозім все, што трэба. Спадзяюся, што ось там у нас зона адпачынку. О, добра. Szukanie Wielmi nowej dobre. trasy. І ось тут акурат утнемся. Так, па-першае, ремонт. Ремонту нема, добра. Таму сюди. Так, і нам трэба перайсці вось сюди.
де можна навчити. Тут які може перефарбована. Ага. Слухайте, а у меня была вот эта маневровость максимальная. Ну так. Такая, штось тут не так. Так, треба назад. Кинуть. Так. И вернуться. Вернуться. Ось. Ну давай, хутчэй. І ось тут вибрати ось гэта. Може змінитися на стандартний, чи повернутися тут. Ось так зробимо. Добре. Подтверждаємо. Добре. То. Znaleziono sygnał GPS. System gotowy do pracy. Так, ось ми так поспробуємо сюди ткнуться і поспати. І потім таким самим чином назад. О, єсть. Трималося добре. Так, у нас залишилося там 305 ночу. Ну навошта? Лера, тебе бери. Добре. Вирівновуємо, так. Помоємо трошки. Так, де світло? Ось воно. І їдемо наліво. Skręć w lewo. Ой, так, czekaj. A, zaraz, druga godzina nocy, Na trzecia. rondzie zjedź Tak, drugim zjazdem. Znowu muzyka zamokła. Сюди. Не то є. Ось так. І вертаємося у гульню одразу, добре. Так, де ми їдемо? На кольцо, і тут на кольці налево. Аккуратно. Маневровость у нас знижена, тому Zjedź z ronda. треба ще призвичаїтися до гэтага. Jedź prosto. Бо калі што, я на гэтай паскудзе, якую мае найніжшую маневровость з усіх, я яшчэ не катаўся нармалёва так і не ведаю, чаго чакаць ад яе. Спадзяюся, што хуткасць цягача не знізіцца, калі мы будзем ехаць па шашы якой-ніякой. Так, 350 кілометраў, добра. Добра, зараз мы гэта ўсё зробім. І паспрабуем. Я хіба што возьму 5 хвілінак на адпачынак. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. І мы потым знойдзем яшчэ одну задачу. На сёння апошнюю, але Zjedź z ronda. для гэтага дасягнення перад апошнім. Вось. І над такім чынам на сёння будзе ўсё. Я тут еду, ты что, не бачишь?
Яшчэ быў ўжо світанак, калі не памыляюся, праз паўгадзіны ён толькі пачнецца. Бо ехаць па гэтай цемрыве, ну такое сабе. Як я ўжо много раз казаў, сонца свеціць у акно, і яно адбіваецца ў маніторы, цяжка вельмі зразумець, што там дзеецца на гэтым маніторы, калі ён засвечаны. Палёвая станцыя наперадзе. Галоўнае, каб сустрэчнага потоку не было, каб я мог вось так рабіць. Jedź prosto. Малёва, зараз будзе паварот налева. Паглядзім, як сабе машына паводзіць на такой шашы. І з такім абсталяваннем на цяжкія грузы. Тут нават ліміт 50. Не, пакуль што не адчуваецца, што нешта моцна змянілася. Пакуль што так... Карацей кажучы, розніцы вялікай не бачу. Ён таксама ўходзіць, ён таксама круціцца. Нічога такога не змянілася. Стырном ён круціць так, як раней, поэтому ўсё як і было. Што гэта за паказчык такі манеўровасці, у такім выпадку я не асабліва разумею. Ну, але ёсць і ёсць. Jedź prosto. Хай сабе ёсць. Не падабаецца яму, што я з дальнім святлом еду. Бачыць усё, але ж ён не ведае, што мне сонца ў манітор свеціць. Так. Аўтобус. Ну, гэта NPC, яны такія, ведаеце, ім пох. Ім усё роўна, што я тут еду. Тут ці не тут, они просто едуць сваю дарогу і ўсё на гэтым. І ім не важна. Слухайце, а яшчэ мы добра так адкрываем дарогу, па шэраг вандруем. Гэта прыемна. Менш застаецца на Pathfinder выконваць і мучыцца. Trzymaj się prawej strony. Zjedź w prawo. Так. Дарэчы, вось тут мяне не заносіць, як гэта было добра. Пакуль што толькі пазітыўныя змены ад гэтага новага абсталявання. Не разумею, што там з гэтай манеўровасцю, калі яна так не адбіваецца на характарыстыках язды, так, аб старном тут круціць і колы не слухаліся. Працей кажучы, гэта абсталяванне пакуль заходзіць нармалёва. Вось толькі адзінае, што мяне засмучвае, гэта тое, што падаецца, трошкі дынаміка зменшылася. Вось. Але гэта зноў жа адчуванне толькі з-за таго, што ў мяне зараз занадта цяжкі груз і, мажліва, параўноўваць гэтае абсталяванне. Трэба нешта, якія-небудзь тэсты замуціць. Слухайце, а чаму не? У мяне ўжо была думка такая, ведаеце, ўзяць стокавыя грузавікі і зрабіць нейкі хуткасны тэст. Хуткасны тэст, замераць і зрабіць такое відэо, які цягач дэфолтны маецца на ўвазе за найменшыя грошы ад пастаўшчыка, ад аўтадылера. Ён найбольш хуткі. Потым пра хамаванне таксама зрабіць. Як гэта робіць CarWow, напрыклад, такі канал, ведаеце, я спадзяюся.
і яны там тэстуюць розныя машыны, гіперкары ў асноўным. Вось, і таксама гэта на дынаміку робяць і потым на хамаванне. Вось, і такім чынам вызначыць, які з іх лепш за ўсё хамуе, і лепш за ўсё разганяецца. Вось, карацей кажучы, такі драйв-тэст у гульні непасрэдна. Вось, мне падаецца, гэта добрая думка. Трэба будзе запіліць трошкі відэа на гэтую тэму. «106, дарога добрая, уперадзе яшчэ 200 кіламетраў усяго засталося. Абноўка наша працуе як след, нават лепш, чым я сябе ўяўляў. Гэта добра. Гэтае шасі новае, яно мне задавальняе. Усё, тут дастаткова святло стала. Можна выключыць дальняе святло, каб ехаць спакойна і нікому не перашкаджаць. Але ўсё ж такі, як бачу, я ўсё цісну на гэтую педаль акселератора, і ў мяне 111-112, то бок хуткасці значна менш. Ну, значна гэта ў параўнанні з мінулым шасі, там я ехаў 119-120 мог. Ну, толькі калі ўгару едзеш, то там вось былі такія лічбы, як зараз, 111-113. Ну, мы гэта яшчэ і на наступным заказе паглядзім, таму што я думаю, што мы таксама будзем, як і ў мінулыя разы, ехаць па хуткаснай шашы ў Германіі ці дзе яшчэ. І вось там мы і пабачым, ці сапраўды хуткасць машыны змянілася і стала меншая. Максімальна. Ой-ой-ой. Але дакладна манеўровасць не змянілася. Вось яна такая самая, як і была. То бок гэты паказчык, які ёсць у табліцы, ён ні за што не адпавядае. Вось я кручу струну, тое самае ўсё. Усё абсалютна тое самае, што і было. Ніякіх затрымак, ніякіх лагаў, каб я круціў струном, а машына ехала трошкі не так. Можа, гэта яшчэ ўплывае на дыаметр развароту? Можа быць, можа быць. О, знаёмая дарога. Толькі тут яна шэрая. О, зноўку едзем па шэрай дарогі. Вельмі прыемна, што мы яе адкрываем, і яна робіцца жоўтенькая. Усё ж такі будзе менш працы на Pathfinder, каб адкрыць шведскія дарогі. І саму Швецыю на 100%. Слухайце, мне зараз у галаву прыйшла такая ідэя. Чаму заўтра у нас чацвер, не, прабачце, заўтра у нас пятніца. Так, дакладна, то бок сёння мы скончым з Евротрак сімулятора, у нас застанецца адзін горад у Швецыі, куды трэба будзе адвезці груз, а потым мы будзем павінны выконваць задачу фармера. Ну, там много вельмі гарадоў, але неякую выканаем усё ж такі. І, як мне падаецца, гэтым заўтра займацца не будзем. Будзем толькі займацца майнерам. Мы скончым майнера і стрым на гэтым закончым, таму што ён будзе каротенькім. Так? Мы лепш пойдзем у танкі. Каб... А то есть на гэтым тыдні я зусім мала гуляў. Учора я гуляў зноўку толькі ў Евротрак сімулятар. Ва ўторак я гуляў у танкі, але атрымалася блага. То бок мне не спадабалася. Я неяк там спаў на палову. Карацей кажучы, ні бою нармалёвага не зрабіў, ні пагуляў нармалёва, каб самому спадабалася. Вось. Таму ў пятніцу хіба што мы увесь час вольны, які ў нас будзе, акурат такі і прысвяцім гэтым танкам. Вось, а Евротрак сімулятор толькі скончым
задачу майнера і ўсё на гэтым. А ўжо на выходных я зноў продолжу выконваць Pathfinder. Так, дадам яшчэ да Люксембурга і Брытаніі некаторыя краіны. Магчыма, гэта будзе Норвегія, тому што ў Норвегіі у нас ужо і ўсе гарады адкрытыя, і ўсе заданні выкананы, а не толькі фармера і індастріяла трэба будзе выконваць яшчэ. Гэта так само тычыцца Норвегіі. Ну, в такім разе не Норвегію, а, напрыклад, Чэхію. Ці Угоршчыну. Чаму не? Едź prosto. А можа Францыя. Францыя таксама падыдзе. Бельгія яшчэ ёсць. Вось. Нідерланды, Данія. Таму вось так. Вось гэтыя краіны я і буду. Германія у мяне будзе астатняя. Бо яна самая вялікая. Самая вялікая і самая цяжкая. Але, слухайце, а чаму не? А чаму не Германія? Вось, можа быць, наадварот, Германію зрабіць, а ўжо краіны астатнія, якія будуць, яны ж маленькія, і гэта можна будзе займацца на стрымах. Ну, гэта будзе цікавей, бо за стрым можна будзе закрыць, напрыклад, там одну нейкую краіну невялічкую, якая там мае, не ведаю, там 200 кіламетраў толькі неадведзеных дарогаў, і у нас гэта атрымаецца за 3-4 гадзіны стрыму зрабіць. Ну, карацей, побачым яшчэ, але на выходных дакладна я буду рабіць Pathfinder, і, магчыма, хутчэй за ўсё гэта будзе Францыя ці Бельгія. Вось так. Я лічу. Вось так я планую зрабіць, а заўтра мы зробім майнера, і астатні час будзем страчваць толькі на танкі. — 80 километров у нас засталося до шахтаў. Не, ну сапраўды падаецца, што дынаміка зменшылася і хуткасць разгону дакладна яна ўпала. Ну, трэба нейкія тэсты зрабіць. Burning down the walls, we let the monsters in, and now we're running down the halls. No, we can't let them win. There's an evil inside that is lurking. Нейкія камяні. Гэта рака? Гэта старая дамба? Разваленая. І што гэта? Там у нас зеленое святло зараз? Ага. Добра. Поспеем. Ну так, поспели. Ой. Гэта апошнія 80 километров доўга нешта цягнуцца. Але у нас на аккаунте ўжо 1,5 мільёны. 1,5 мільёны еўра. А гэта што? У нас калі што? Калі я купляў гараж, было 1 300 000. А зараз 1,5. Гэта азначае, што ў нас прыбытак перавышае, хуткасць прыбытку перавышае хуткасць стратаў. І мы зможам купіць гаражэй як мага больш за апошні час. Ну і наблізіцца, конечно ж, да выканання гэтага задання, якое залежыць ад куплі гаражэй у кожным месцы, у кожным горадзе на мапе. Ну, я ўжо бачу, вось ён на мапе наша кропкавая мэта.
Мэтавая кропка, прабачце. Вось гэта я загарнуў. Кропкавая мэта. Jedź prosto. Мы дасягнулі яе. Нарэшце мы на месцы. Ну куды ж без вас? Так, трошки прихамовуємо, каб уписатися в гэты поворот. Skręć w lewo. Дякую. Нешто вуха зачесалося. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та їх. Збіў знак і толькі 1 адсотак. Ды ўвогуле, адкуль гэты адсотак? Што я там пашкодзіў? Калі знак збіў. Ён што, такі цяжкі вялікі? Ці што? Ах. Прабачце. То чэшацца вуха гэтае. Трэба было пачесаць. Так. Спяшацца не будзем? О! Przygotuj się do skrętu w Слухайце, а prawo. на гэтым шасе дакладна менш трасе. Вось я нават, калі медленно еду, мне нават геймпад не трасецца ніводнага разу. А калі на тым шасе я быў, то там халера ён ажно з рук выпрыгваў. Так. Туды. А тут, ведаеце, такое трошачкі зусім трошачкі ён так дрыжыць. А нават калісьці в некаторых месцах і не дрыжыць зусім. 0, не трэба мне гэтага. Добра. Вынік гатовы. Ёсць! Мы дасягнулі нашай мэты. І давязлі ў кальмар. Тое, што нам трэба. Так. Адразу трэба праўдзіць гэта. Чакай, хоум. А то я не заўважыў нешта. Прапусціў. Дзе наш майнер? Майнер 4 з 7. Чаму 4 з 7? Што гэта такое? А? Гэта як? Мы ж привезли груз. Толькі што. Ой, бля. Толькі не кажы мне, што ты зноў гэтае гаўно не падсоўваеш. Учора тое самае было з Гранд-турам. Ён зноўку не фіксаваў тое, што мы привезли груз. Вось бачыце, ён так і замерла на гэтым 2 з 5. І куды б я не привозіў, ні ў Расію, ні ў Латвію, ні ў Літву, нічога з гэтага не адбывалася вось тут. Не бачна было, што мы гэта зрабілі. І майнер зараз таксама. Мы привезли у кальмар. У кальмар груз, і ён нам нічога не паказвае. Твою мать. І што гэта? Ну як так? Ну мы ж привезли. Вось яно. Вось. Яно ж мае дачыненне да кальмару, так ці не? NS Oil. ГНТ нейкая. Скруна не. Векшы ён зафіксаваў. Векшы вось. Мы тут былі толькі што. Ну, не зусім толькі што. Вось ёсць іншэпінг і ёсць
Линшепинг. Нет. Где? Эншепинг. Вось линшепинг. І ось тут так само ёсць шахта, вось яна. Шахта тут. Шахта тут. Бачыце, яна не зведаная. А вось гэта ўжо зведана, і ён нам яе ніяк не адмеціў. А я ж вёз транспарт зараз. Так. Будаўнічую тэхніку я вёз. А калі гэта мае вагу нейкую? О, цікава. Ну, давайте паспрабуем. Каль. Нічога падобнага. Беларуская, так. Кальмар. Вось ён, кальмар. Давайте зноўку пашукаем, што у нас тут ёсць. Ні, тут няма нічога, і тут няма нічога, і тут няма нічога, і тут няма. Так само няма. Трамеры. Не, гэта мяне не цікавіць. Гэта не цікавіць, не цікавіць. Всё гэта не тое. У лінчэпінг. Не, ніякага лінчэпінгу няма. Эншэпінг таксама не будзе. Трэба перакінуцца на іншую мову знова. Лепш за ўсё гэта ўжываць ангельскую. Беларуска не падыдзе. Кальмар. Так. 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 Дизель. Так, тут нема. Так само нічога нема. І тут так само нічога нема, і тут нема. Добре, лінчэпінг. У гэтым разе будзе лінчэпінг. Лінц. Чаму лінц? Лінк. Ось він, лінкопінг. Лінкопінг, лінкопінг, лінкопінг. Так, нам патрэбен гэты нордзік. Нордзік, нордзік, нордзік. Ось ён, нердзік. Прэшер танк. З штайну і толькі на 20 хвілінаў. Пашанцавала як утопленніку. З Копенгагену. Добра. І у нас 14 гадзін ёсць. Отлично. Drogę. Добра. Але вось гэтая справа, што нам у залік не пайшла, гэта кепска. Ведаеце? Так, купіць гараж. Чакайце, а дзе нам трэба яго купіць? Недзе тут. Копенгаген там быў, так, Хельсінбург, Мальмё. У Копенгагене трэба было купіць яго. Окей. Сюда. Да, Копенгаген, добра. Так, ідзем у гаражы. Шукаем Копенгаген. Ось ён. Відвідуємо Копенгаген. Зараз ми його укомплектуємо інсталюванням. Перша агенція. О, дівчина. Добре. Дівчина, знову дівчина. Людовік. Так, добре, купіть їм... О, тут і века є. Нехай буде века вже. Окей.
далей. І сюди. Ок, ок, ок. І у нас засталіся толькі причепи. Один. Другі. І третій. Добра. На гэтым мы налады тут скончылі. Трэба будзе ўзяць зноўку нашу украінскую. Так. Добра, ёсць украінская і... Что мы тут? У нас полова стамины есть, тому поехали. Поехали загружаться. О, бачите? Нам не хапае диаметра разворота. Вось яна маневровость на чым сказывается. Калі мы круціліся на месцы, амаль што тут ужо няма такой магчымасці. Трэба ў два... як гэта... У два рухи выезжать з гаражу. А раней толькі ў один. Przygotuj się do skrętu w prawo. Цікаво. Skręć w prawo, a następnie skręć w prawo. Копенгаген. Калі што, то гэты заказ павінен пайсці ў залік, таму што мы давозім туды не тэхніку будаўнічую. Następnym razem. Мы зараз вязем туды вось гэтыя бочки. Цыстэрны высокага ціску. Jedź bezpiecznie. Высокага ціску. Ну, усё павінна скласціся як мага лепш. Так, мы едзем па версію ўсё. А тут нават з'ездаў ўніз няма, так? Не ёсць, вось ён. Вось гэтыя цыстэрны нашы, якія трэба забраць. Ну, нічога. Не страшно. Слухайте, як я кайфую ад гэтага геймпада, які ў мяне ёсць. Што ты там сядзіш? Табе што, грошы плацяць за тое, каб ты сядзеў? О, як цяжка слухаць на ім разварочвацца. Так. Ось так, добра. Улева, максимально улева і погнали. Копенгаген. Так, я хотел 2 хвилинки и 5 хвилинок взять на перепынок трошки. Почекайте. Литерально хвилинку 2. Так, я вярнуўся і слухайце такое пытанне. Калі не памыляюся, то ў мяне
Зараз працуюць усе колы, так? Ага. Вось гэтыя два, тут два. Карацей, трэба яшчэ паразбірацца трошкі у кіраванні такім транспартам. Ці яно неяк наладжваецца, ці гэта ўжо назаўсёды так. Мажліва, ці мажліва падняць гэтыя колы, якія там у версіі. Другі рад колаў. Каб падвысіць трошкі манеўровасць. Та ёб твой налево, ну. Чого пугаєш? Не пужай мене так. Skręć w prawo. А слухайце, ведаеце, што мне ў галаву прыйшло зараз? А што калі гэтыя дастаўкі, якія павінны адбыцца ў шахты, яны не могуць быць пашкоджаныя? Вы калі памятаеце, вось зараз я ехаў, так, і там было пашкоджана два месцы, дзе я пашкодзіў на 1 адсотак. Спачатку 1 адсотак один раз і другі адсотак другі раз. Слухайце, магчыма, у гэтым была праблема, што мы давезлі груз, а за пашкоджанняў на 2 адсоткі у залік не пайшло. Трэба будзе ў Steam яшчэ паглядзець. Do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Ну тут мы павінны за один раз давесці без усялякіх адпачынкаў па дарозе. Не, без адпачынкаў не пойдзе, таму што мы стомленыя на палову. Гэта я нешта Przygotuj się паблытаў. do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Пропустиш? Дякую. О, ми тут одразу у тунель даємо нырца. І там уже виходимо на мостик. І далі вже крочим по Швеції. 400, слухайте, а можемо ще й до Червоного Тану можемо доїхати 500 кілометрів, максимум цілком, ну. Чому ні? Просто ехать на повницю, педалю подлогу утиснуть і все. Повинна триматися, як мені подається. Так. Кавалок дороги платный. Да заебали вы, щиро кажучи. Ай. Тут повсюль шлагбауми. Нікуди я поїхав. Под'їдь. Пеше. Ой, тільки час згубив.
Блять, що ти робиш? Говняк. Навошта так робити? Jedź prosto. Jedź prosto. Дик їду, а куди ж тут складаності собі вибирати? 118, не, слухайте, така сама худкость. Коли ми їдемо навпрост прямо, то худкость така сама, як і на попередньому шасі. Ніякої розниці нема. Єдине, що тільки змінилося, це діаметр розвороту. Ось і все. Jedź prosto. Змовкла музика. Зараз розберемося, чому вона змовкла. О. Все, крочим далі. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Як скажеш, дівчина. Zjedź w prawo. 368 кілометрів, у мене стаміни зосталося коли 30%, може 25. Ну, як так подається хіба що. І поспею я без відпочинку це зробити усе, га? Jedź prosto. Пужає тільки. Просто 45. 145, а стаміна все менше. Ну добре, давайте поглядим, коли буде 200. Коли ми яшчэ будем трошки мець до чырвонага стану, то в такім разе мы доедем. Коли не, будем шукаць адпачынак по дарозе.
Ой, на улице дождь пошел. Я различивал на то, что не будем. Добре, вулиця, мне ще не хутка виходить, але головне, каб тут не було дождю. Слухайте, мені подобається, як він ляціць. Ось на гэтых шасі, ён такі упевнений, гэта зараз машина. Jedź Я маю на prosto. увазі. Ну, нормальово так отримується. Летить як боженька. Як має бути. Ой, менты стоять. Все ж таки выписали мандат, курвы. Чтоб вам пусто было. Плоскуть. Jedź prosto. Нормальовый драм н бейс рубить. Jedź prosto. Так, что вы тут за это замедляетесь? Треба ехать. Нечего ротом своим тушок ловить. Тимухов. Кто там ловить, я не ведаю ротом. Бо сам ніколи не займався гэтым. Trzymaj się prawej strony, a następnie Так, zjedź w так, так, prawo. так, так. У нас засталося 183 кілометри, а у мяне яшчэ стаміна ёсць. Як мінімум 10%. Ну ўсё. Гэта адназначна распавядае нам аб тым, што мы едзем без перапынку. А адразу едзем туды, куды нам трэба. Галоўнае не пашкодзіць дыгус. Так? І калі не памыляюся, мы гэта яшчэ ні разу не зрабілі. Таму проста едзем акуратненька, хуценька, ўсё як належыць. І мы гэтае дасягненне атрымаем нарэшце. Jedź prosto. A nie.
Так, 98 километров, а мы еще не почервонели. И бой. Потрохи двигаемся туди, куди треба. Ну, вже позяхнув перший раз. Після другого разу вже буде червона хіба що. Але что нам з этого, коли мы уже скутенько доедем? Нам тут засталось 80 километров. 85, коли быть докладно. Фейстрок. Trzymaj się prawej strony. И 8 мы почервонели. Засталось 56 километров. Skręć w prawo. Ой. Не, что я узявся широко. Трошки так. Так, головне нічого не пошкодить. І доїхати цілком. Ага. Ага, зараз, чекай, не заплющувай. Трошки зосталося нам тут, зовсім трошки, бачиш, он 30 кілометрів всього. 2-3 повороти і ми вже на місці. Ой. Nie, że ja tu перед ментами ляшу. Что шаленым. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo.
do skrętu w prawo. Skręć w prawo, a następnie skręć w prawo. Так. Запутка была. Ну, 8 на месте. 8 на месте. Путинка уже доедем до конца. Тут осталось еще один поворот. Еще один поворот застался. Ну-ка. И вот так, добре. Так, парковаться мы, як завсёды, не будем. Ну, ёсць. Гэта значыцца, ўсё ж таки я быў правы. Мы пашкодзілі той груз на 2%, а яго нельга шкодзіць. Добра. У нас засталося 2. Можна вычаркнуць. А где я? Пробачьте, слухайте, я забув, в якім горадзе я був. Не, мапу. Ласочка, открой. І ми де знаходимося? Лінчепінг. Добре. Лінчепінг. Зараз ми акурат гэта і адзначым на нашай мапе. Вот Лінчепінг. На лады лезем, выбираем колер зеленый. Кажем яму добра, і у нас усё стало вельмі добра. У нас засталося 2 гарады. То бок, што нам трэба зараз зрабіць? Трэба нам зараз перша адправіцца на месца, на нейкае месца, дзе адпачыць можна, правда? Вось, гэта першаснае. А другаснае захаваць нашу гульню. Так, мы шукаем наши гаражи. Мы адразу туды телепортуемся. Пробачьте зараз. О, у Кёльні у нас ніхера нема. Таму мы ляцім у Кёльн. І ўсё робім, каб там было добра. Наймаем кіроўцаў, купляем цягачы. Тое самае прычэпы. Так. Сюды. У агенцыю лезем. Наймаем. Дзяўчына. Кёльн. Так. Мянко, не ведаю, хто ты, адкуль ты. Хай будзе, так. І Мартин. Добра. Кёльн, добра, ёсць. Выходим. Аўтасалоны. Ман. Купляем онлайн. Зелененький Ман, добра. Не вельмі люблю такого кшталту зелёна, але все роўна хоць нешта. Другі і трэці. Дзе ён? Пабачце, вось. Так, і у мяне засталося толькі прычэпы. Адзін. Другі. Так, і вось гэты давайте контейнеровоз. Один. Няхай нешта будзе такое разнастайнае. Окей. Так, што мы далей робім? Мы трошки недзе пад'ехаць тут трэба, так, каб яно зафіксавала, што мы на тэрыторыі знаходзімся. І дало нам магчымасць паспаць. Дай паспаць, алё. Не дае. Ну, я разумею, што ў мяне вочы заплюшваюцца, але трэба неяк паспаць. Давай, родны, давай. Мы ж на базе сваёй знаходзімся. Чаму ты не спіш? О! Зафіксавана. Так, ёсць і захоўваем нашу гульню. Усё яшчэ першая спроба. Вось, і можна выходзіць. Што, мои даражэнькія? На сёння мы скончылі. Добра, у мяне яшчэ ёсць час, каб трохі пазаймацца сваімі справамі. Пабегаю па беларускамоўных каналах, пазастаўляю свае сляды, каб наша аўдыторыя трошки падрасла, спадзяюся, гэта неяк і спрацуе.
Але вам усім, хто глядзіць гэтае відэа ў запісы, вялікі дзякуй за гэта. Калі ласачка, застаўляйце падабаечкі, падпісвайцеся на мой канал, заўсёды адведвайце суполку, бо там для вас ёсць навіна, і там будуць публікавацца іншыя навіны, якія для вас будуць цікавыя. Дзякуй, што вы не кідаеце нашу родную мову, дзякуй, што вы падтрымліваеце гэты канал, заўсёды падтрымлівайце вольных беларусаў і ЗСУ. Дапамагайце, разам мы пераможам. Дзякуй вам вялікі яшчэ раз, а пакуль сустрэнемся ўжо заўтра.